Тады ўжо сталі пытацца, што яшчэ вы пішаце. Адкуль такая назва і адкуль такая задума? Я выросла ў абсалютна атэістычным асяроддзі. Каб дзеці і пра рэлігійныя там святы, традыцыі разумелі, што гэта такое, але каб яны заставаліся дзецьмі. Вельмі часта дзіцячая літаратура, такая, якая становіцца проста, мирового ўзроўня. Вось яны гэтыя казкі, па іх зрабілі творчыя работы, і там цэлая такая выстава была, гэта для мяне было самае такое ўражанне. Вось у казцы ж павінен быць нейкі канфлікт. Яны становяцца шчаслівымі. Вось гэта, наверное, галоўнае. Вітаю ўсіх прыхільнікаў добрага каналу. Зноў меркаванне і зноў цікавыя тэмы, зноў цікавыя асобы у нас у гасцях. Так, і сёння мне вельмі прыемна прадставіць чалавека, якога я ведаю ўжо даўно. Гэта Алена Михаленко. А вось, Лена, увогуле, з якой іпастасі тваёй пачынаць? Бо я цябе ведаю як пісьменніцу, дзіцячую пісьменніцу, як паэтку, як рэдактара выдавецтва беларускага «Захата», правильно? Вось. Дарэчы, як альпіністку. Гэта даўно было. Карацей кажучы, Алена Михаленко, цікавая суразмоўца. І у нас ёсць нагода, вельмі цікавая нагода, добрая нагода. У вас выйшла не так даўно кніга. Можем показать ее? Так, «Добрые казки». У нас добрый канал, «Добрые казки». Тут зусім зразумела, мне здаецца, чаму у нас гость менавіта сёння, бо толькі ось не так даўно павінна была адбыцца, зразумела, за эпідэміялагічных усіх спраў у нас не атрымалася ось зрабіць такую прэзентацыю, як хацелася, відаць. Але вось і у нас таксама будзе такая прэзентацыя гэтай кнігі «Добрыя казкі». Пра добрае, тое, што павінна быць, відаць, у жыцці. Адкуль такая назва і адкуль такая задума? З назвай увогуле такая цікавая гісторыя выйшла. Казкі напісаныя вельмі даўно на рускай мове, яны ўжо, можа, гадоў 20 як напісаны, і гадоў 15 назад выйшла вось гэтая кніжачка. Але казкі ляжалі, а агульнай назвы ніякай не было. Я не ведала, якія назваць. То казкі пра маленькіх зверанят, шмат было варыянтаў, а потым адзін чалавек, псіхолог, вельмі такі добры псіхолог, які працаваў з дзеткамі, у якіх нейкая жудасная траўма адбылася, там аварыя, страта бацькоў. Ён іх стаў выкарыстоўваць у якасці сказкатэрапіі. І яны дапамагалі вось такім вот дзецям. Для мяне гэта за ўсё маё літаратурнае жыццё самая найлепшая была вось пахвала, што яны дапамагаюць такім дзецям. І ён даў гэтую назву «Добрыя сказкі». І яна з такой назвай, яна ў Маскве, потым у Мінску на рускай мове выходзіла, потым вось у Сербіі выйшла. У Сербіі спачатку была па-сербску, а потым па-беларуску. Вось калі яна ўжо ў Сербіі выйшла, як так, што на беларускай няма. Чаму? І вырашыла, што нехта павінен яе перакласці. Яшчэ каля года я разважала на эту тэму і вырашыла нікаму не аддаваць, а перавесці сама, уласны аўтарскі пераклад зрабіць. Але з назвы выйшла смешная гісторыя. Калі ўжо кніжка была ў мяне ў руках, раптам да мяне дайшло, я кажу, так па-беларуску добрае, гэта ж не толькі добрае, гэта яшчэ хорошае. То бок я сваю кніжку сама так назвала. Гэта ж так нескромна, як гэта так адбылося. І, вось, ужо адбылося. Яны добрыя, потому што яны пра дабрыню, а не таму, што яны самыя найлепшыя. Але я рада, калі яны дзецям падабаюцца. Гэта ўсё ж вырашаць, ці добрыя яны, ці не, мне здаецца, чытачам і нам. І я, напрыклад, за тое, што вось прагаласаваць за тое, што яны добрыя ў двух сэнсах. Я не супраць.
Лена, можа некалькі слоў раскажы ўвогуле. Вось я пачаў з таго, што ты такая разнастайная асоба, не, ну правда. А якое месца ў жыцці вось займае по адукацыі? Вось калі ты пачала пісаць увогуле? Ну, пісаць нешта я пачала яшчэ ў школе. Надта даўно, ну, нейкія вершы, артыкулы. Я ў 15 год трапіла ў вельмі цікавае месца. У нас быў у Мінску, выдаваўся журнал, часопіс «Рабочая смена» для падлеткаў, такі профарыентацыйны, але там выдатныя людзі працавалі. Людзі, у якіх я шмат чаму навучылася. І тады я стала марыць пра журналістыку, але потым ўсё склалася інакш. Я вывучылася на фізфаку, БДУ, вось. І нешта так, вось там, нейкія вершы пісала, не шмат. Потым, калі ў мяне свой дзіцёнак з'явіўся, для яе сталі вершыкі, казачкі. Вось гэтыя казачкі я для сваёй волечкі пісала. А потым камусьці паказала, і раптам людзі сталі перадрукоўваць на ксераксах, там неяк раздрукоўваць, перадаваць з рук у руку, несці ў дзецкія садкі, ў школкі, кажуць, і там чыталі, і там увесь ціхую гадзіну чыталі гэтыя казкі. І тады я ўжо падумала, можа, то і правда, чагосьці вартае, можа, трэба ісці да выдаўцоў. Ну, гэтыя паходы першыя былі ніякія. Мне казалі, ой, як цудоўна, як все падабаецца, як усё цудоўна, ну, укладваць грошы ў нікому невядомага аўтара, гэта ж, ну, як гэта можна. Ну, яны так і ляжалі, перадрукоўвалі людзі толькі. А потым, калі ўжо ў мяне выйшла першая кніга пра Ефрасіню Полацкую, то ўжо была зусім іншая гісторыя. Вось, кніга выйшла, нават не гэта, а больш такое тоненькае некае выданне. Вось, тады ўжо сталі пытацца, а што яшчэ вы пішаце, а можа у вас нешта ёсць? І тады вось яна трапіла ў Маскву, у выдавецтва «Пересвет». Гэтыя добрыя казкі, тут менш казак, тут не ўсе. Вось. То бок, гэта была такая гісторыя, я не думала, што я пісьменнік, што я там ствараю літаратуру, а потым неяк вось кніжка за кніжкай, пераклады жыццей святых, стихамі, белым стихам, у Юліяне Альшанскай, яна тут прозай, але на дзецкую мову перакладзеная. Вось, Ефрасіня Полацкая, гэта вершаваны пераклад. Мне вельмі хацелася, каб вось жыцці святых чыталі сучасныя людзі. Ну, давайте шчыра казаць. Яна нават у веруючых людзей на полке, гэтая кніга «Жыцці святых» стаіць, а яе не чытаюць. Асабліва дзеці, падлеткі. Мне вельмі хацелася гэта зрабіць для іх. Ну і вось так ужо пашлі, і неяк паралельна вось кнігі пра святых і для дзетак нешта, ну вось неяк само. Лена, вось ты сама кажаш, што, ну, вялікая частка, это зразумела, вось твайго, ну, і творчага жыцця звязана з царквой праваслаўнай. І ты была галоўнай рэдактаркай газеты, да, «Воскресенье». І вось, можа, крышачку пра гэта, як, калі гэта, што гэта было, як быў прыход вось да веры, да царквы, ці з дзяцінства, ці гэта ўжо пазней, да? Я вырасла ў абсалютна атэістычным асяроддзі, пра царкву нават не думала. Вось, ну, такі цяжкі момант у жыцці. Прыйшла ў царкву, дакладна, ўжо так усур'ёз. Гэта адбылося ў Полацку. Мне было тады вельмі цяжка, дзіцёнак маленькі, а ў жыцці ўсё складана. І мне проста сябры параілі, кажуць, паедзь, трохі пажыві пры манастыры нейкім. Ну, супакойся. І я трапіла ў Полацкі манастыр, а там усё іншае, там жыццё іншае, там людзі іншыя, там размаўляюць неяк інакш. І вось там, адтуль я прыехала ўжо такім чалавекам, які вырашыў, што, ну, вера гэта сапраўды, гэта патрэбна, і без гэтага вельмі дрэнна. Вось. А потым ужо мне з'явіўся духаўнік, ён сказаў, а чаму ты не пішаш на духоўныя тэмы, а чаму ты не пішаш жыцці святых? І я думаю, а як так? Жыцці святых, іконы, это ж павінны святыя людзі нейкія пісаць, а я не такая. Вось. А потым вось гэтая думка прыйшла, што трэба перакласці на сучасны язык, на сучасную мову. І вось так яны. А газета, ну, таксама, у мяне неяк выпадкова ўсё ў жыцці
атрымліваецца, хаця кажуць, што няма нічога выпадковага. Я пісала вершы, духоўная паэзія была, і на нейкі быў фестываль духоўнай паэзіі. Я там некалькі сваіх вершаў прачытала, ко мне падышла жанчына такая сціплая, кажа: можна мы ваши вершы возьмем у газету «Воскресенье». Вось, я прачытала некалькі сваіх вершаў, і жанчына, якая да мяне падышла з просьбай даць гэтыя вершы ў газету «Воскресенье», это была галоўны рэдактор Марыя Філіповіч. Марыя Константиновна выбітны чалавек, журналіст, пісьменнік, проста чалавек, настолькі выдатны. Вось. І неяк так здарылася, што я стала для гэтай газеты пісаць, стала пазаштатным аўтарам. Вось, мы сустракаемся сёння 29 кастрычніка, а праз пару дзён такое вот не для ўсіх свята. Многія будуць святкаваць Хэллоуін, я гэтыя святы не прымала ніколі для сябе, нават у жарт. І вось першае тада мне замовілі напісаць артыкул пра гэтае свята, і з гэта пачалась моя праца. Вось, ну, мяне вельмі не было утульна пазаштатным супрацоўнікам, але ну, неяк так здарылася, што Марыя Константиновна не стала, і хто падхопіць тую справу, каб газета не ўмерла, ну, амаль год вырашалася. І ну, вось, взялась я за эту справу, 17 год была галоўным рэдактарам газеты. Вось, ну, вось, 20-й год быў апошнім, газеты няма, яна недаходная была, каб царква у яе далей укладала нейкія сродкі. Ну, таму у мяне не стала газеты, але стала больш часу працаваць над кніжкамі. Вось, пашла вось гэтая вось серыя. Вось, чым красна весна, гэта першая кніга з гэтай серыі. Гэта альманахі дзіцячыя, тут пра ўсе хрысціянскія святы па сезонах. Вось зараз ужо зімнюю працуем кніжку. Вось, тут і загадкі, і вершы, і казкі, і ўсяго, каб дзеці і пра рэлігійныя там святы, традыцыі разумелі, што гэта такое, але каб яны заставаліся дзецьмі, якія чытаюць казкі, якія гуляюць, якія жартуюць жывымі, нармальнымі дзецьмі. Вось. Дарэчы, у вас даволі дачка таксама цікавы і творчы чалавек, і які таксама ўклаў у кніжку, менавіта у беларускую кніжку «Добрыя казкі», вельмі шмат. Гэта усе ілюстрацыі ж яе, так? Так, усе ілюстрацыі Ольгі Міхаленка, гэта моя дачка. Вось так для яе пісаліся гэтыя казкі калісьці. А зараз мне было вельмі цікава, бо яна не проста малявала гэтых там зайчыкаў, малпачак і іншых, але яна свае тыя дзіцячыя пачуцці вкладывала. Мы размаўлялі аб гэтым. Вось яна паказала ўсяму свету, як яна бачыла казкі, з якімі яна расла. Вось, да, я вельмі ёй удзячна, і мне было вельмі цікава з ёй працаваць. Класна. Вось мне яшчэ раз пацвярджаецца, як бы, да, тое, што вельмі часта дзіцячая літаратура, такая, як становіцца проста, ну, мирового, как бы, ўзроўня, той же сусветных, да, ўзроўня, той же самы Льюіс Кэррол, здаецца, Алісу, ён племянніца, да, яго была, хресніца, да, хросніца, ну, дзіця, да. Я знаю, что Астрид Лингден также как бы связана. Людмила Рублевская, мы читаем зараз там сказки з Маляванычем эту цудоўную книжку про мышку Пик-Пик пригоды. На самом деле это все просто взято з ее життя ее, ну, детей, які, ну, как бы маленькие, она для их как бы писала. Оказывается, у тебя так само такая же история. А ті вось ёсць некая адваротная сувязь, ці вось як, ну, як ты, ну, ці сустракаецеся там з дзецьмі, як ты адчуваеш, да, якая есть сувязь? З дзецьмі вельмі сустракаліся шмат, вось пакуль гэты ковід не парушыў пляны, бо у бібліятэках, у школах мяне вельмі часта запрашалі, і я сустракалася з дзецьмі ў нядзельных школах, у царкоўных. Вось, аднойчы так адбылося, для мяне гэта такое ўражанне было, мяне запрасілі выступіць у адной школе ў Барысаве з добрымі казкамі, тады яшчэ на рускай мове. Я прыехала і апынулася так, што дзеці ўсе чыталі мае казкі па закласным чытанні, яны ўсё ведалі, яны мне на ўсе пытаннішкі адказвалі пра ўсіх герояў гэтых казак, а потым мяне завялі ў адзін пакой, і там на сталах
дзеці нарабілі малюнкаў, нейкіх інсталяцый, нейкіх фігурах з пластыліна. Вось яны гэтыя казкі, па іх зрабілі творчыя работы, і там цэлая такая выстава была. Ну, гэта для мяне было самае такое ўражанне. Як так? Ну, вельмі прыемна, это мала што сказаць. Ну, магчыма, у казках вы яшчэ працягнеце і Алену, раскажаце казкі. А можем прачытаць адну з казак? Можна? Ну, было б вельмі добра. Добрыя казкі. Алена Михаленко. Ну, першы. Нічому не... А мне першая падабаецца. Матылёк. Гэтая гісторыя адбылася даўным-даўно, у той неверагодны час, калі Гасподзь толькі стварыў зямлю. На ёй раслі разнастайныя дрэвы і кветкі, у акіянах і рэках плавалі дзівосныя рыбы, у небе лёталі прыгожыя птушкі, а ў лясах жылі вялікія маленькія звяры. Яны жылі ціха і мірна, разам хадзілі да ракі, па ваду і разам рвалі смачныя сытныя плады з дрэў. Такіх паняццяў, як паляванне, крыўда, зло, ніхто не ведаў. Усе жывыя істоты былі роўныя паміж сабой, не было моцных і слабых, смелых і баязлівых, ніхто не спрабаваў быць важней за іншых. Таму што ўсе і рыбы, і птушкі, і звяры ведалі, што самы галоўны чалавек. Дакладней, два чалавекі, мужчына і жанчына, якіх звалі Адам і Ева. Яны былі прыгожымі і мудрымі, добрымі і клапатлівымі. Менавіта ў той час і нарадзіўся матылёк. І ён быў неверагодна прыгожы. Яго блакітныя крыльцы пераліваліся перламутравым бляскам. Залатая аблямоўка зіхацела на сонцы. Калі матылёк пералятаў з кветкі на кветку, яго крылы пяшчотна трапяталі, так хацелася глядзець, не адрываючы вачэй, на гэтую прыгажосць. Але матылёк не бачыў сябе збоку, не ўсведамляў, які ён незвычайны. Ён назіраў за ўсім, што адбываецца навокал. А вакол віравала жыццё, і звяроў нараджаліся дзіцяняты, і шчаслівыя бацькі клапаціліся пра іх, а яшчэ ўсе жывёлы стараліся зрабіць якую-небудзь паслугу людзям. Козы і каровы прыносілі малако, пчолы духмяны мёд, бабры будавалі плаціны на ручаях, каб зіходкія вадаспады весялілі вочы і слых. Птушкі спявалі цудоўныя песні, алені і коні каталі людзей. Жыццё ўсіх іншых здавалася матыльку вельмі важным і сур'ёзным. А дзеля чаго я жыву? Думаў ён, лятаючы над палямі і лясамі, у якіх кіпела праца. Матылёк жа не ўмеў рабіць нічога, не будаваць, не спяваць, не збіраць ураджай. Аднойчы матылёк вырашыў падляцець да Евы, каб даведацца, ці не можа ён быць чымсьці карыснай. Убачыўшы цудоўнага матылька, Ева працягнула руку, але тут жа адхапіла яе, бо пабаялася крануць найтанчайшыя далікатныя крылцы, зачапіць перламутравы пылок і парушыць прыгажосць. Матылёк гаротна апусціўся на кветку. Ева уважліва глядзела на яго, не разумеючы, чым выклікала смутак цудоўнага госця. «З-за чаго ты сумуеш, матылёк?» – спытала яна. «Маё жыццё здаецца мне бессэнсоўным. Я нічога не ўмею рабіць і нікому не патрэбны. Нават ты не захацела дакрануцца да мяне». У голасе матылька была такая горач, што Ева задумалася, прысеўшы на калені ля кветкі. «Але ж ты такі прыгожы. Якая карысць ад прыгажосці? Мне хочацца дарыць штосьці патрэбнае іншым, рабіць нешта важнае. Твае жаданні гэткія ж прыгожыя, як і ты сам. І раз Гасподзь стварыў цябе менавіта такім, значыць, твая прыгажосць патрэбна ў гэтым свеце. Яна гэтак жа неабходна, як спевы птушак і цурчанне ручаёў, як водар кветак і бляск зорак. У свеце не ўсё прыносіць карысць. Свет павінен быць адмысловым, і таму растуць кветкі, ззяе сонца, зіхацяць кропелькі расы, і ва ўсіх, хто бачыць прыгажосць, у сэрцы з'яўляецца жаданне быць добрым і далікатным, дарыць радасць і славіць таго, хто стварыў гэты дзіўны свет. Паспакайнелы і ўсцешаны ляцеў дадому матылёк. Ён быў шчаслівы ад таго, што зразумеў усё ў гэтым свеце, і ўсе ў гэтым свеце патрэбныя і любімыя, такія, як і ён. І матылёк дзякаваў творцы за вялікае шчасце проста жыць у цудоўным свеце. Ну, вельмі класна. Дзякую. Сапраўды добрая казка, Зачараваў. добры пасыл такі. Добра, а вось такое, можа, правакацыйны такое пытанне. А чаму ты, як ты думаеш, вось
ці адчуваеш ты некую місію, да? І вось тое, што гэтыя добрыя казкі, яны неяк, ну, арганічна выплылі з, ну, з твайго жыцця, да, з прыходу ў царкву, з працай над перакладам жыццяе святых, да, для дзяцей. Вось чаму менавіта ці думаеш ты, што дзецям можа патрэбна некая гарэзлівасць і некая такая, вось чаму менавіта такія героі, як Карлсон, там, Пеппі, Ліная Панчоха становяцца, можа, не такі ўжо там паслухмяныя, да? Менавіта яны становяцца героямі дзіцячых казак. Ну, без сумніву, дзецям патрэбна гарэзлівасць, патрэбна быць вясёлымі, і жартаваць, і гуляць, і скакаць, і бегаць, бо гэта ж дзяцінства. Як без гэтага? І большасць людзей, з кім у мяне добрыя стасункі, гэта людзі, у якіх дзіцёнак унутры жывы. Бо гэта страшныя людзі, якія забылі, як гэта быць дзецьмі, якія аб усім толькі з пункту гледжання рацыянальнасці разважаюць. Вось. А казкі, большасць казак напісана была раней. Вось гэты матылёк, ён напісаўся пазней, уже калі я была ў царкве, і калі гэтую кнігу рыхтавала царкоўнае выдавецтва, яны папрасілі, каб нешта такое вось і з біблейскай тэмы таксама прагучала ў кніжцы. А так там, не касаясь духоўных нейкіх складаных тэм, там вось парасята, малпачкі, слонікі, яны там гуляюць, бывае і памылкі нейкія робяць, але потым выпраўляюцца. Напэўна, калі сказаць, у чым адметнасць гэтых казак, вось у казцы ж павінен быць нейкі канфлікт, там, добра са злом. У мяне няма такіх адмоўных істот. Няма такіх персанажаў, у якіх увасабляецца зло. Героі казак, яны змагаюцца не са злом такім нейкім уселенскім, а з нечым у сваім жыцці, са сваёй баязлівасцю, са сваёй сквапнасцю, са сваёй непрыязню да іншых. І калі яны перамагаюць вось гэтыя недахопы уласныя, яны становяцца шчаслівымі. Вось гэта, наверное, галоўнае ў тых казках. Я так разумею, што вось да беларускай мовы вы прыйшлі не так даўно, і што вось пакуль што складана, вось бачым, ну, нам усім складана, пакуль што займацца беларускай мовай, размаўляць. Як вы прыйшлі, як вы самі перакладалі ж? Я так разумею? Перакладала. Ну, а не хацелася ўзяць перакладчыка? Конечно, карэктара яшчэ быў. Хацелася, потым не взяла, бо перакладаць мне было цяжка. Мову, я добра ведала мову, калі вучылася ў школе, але ж гэта калі было, то ж больш за 30 гадоў было. І ў школе я вельмі любіла беларускую мову, мне пашанцавала. Самая моя любімая настаўніца ў школе, гэта была настаўніца беларускай мовы, за што ёй вялікі дзякуй. Я вельмі спадзяюся, што яна жывая, здаровая, Людмила Александровна Бысік з 44-й мінскай школы. У нас школа імя Якуба Коласа, у нас был музей Якуба Коласа, і я з сябрамі, мы працавалі там экскурсаводамі. Я адказвала за раздзел дзяцінства. Мяне зараз пабудзіў, уначы я вам раскажу, дзе калі нарадзіўся Константин Михайлович Мицкевич. Вось. А потым неяк я мала ўжывала беларускую мову. І складана было, але словы нейкія. Вось я вам некалькі моментаў, калі можна, раскажу, можа вам это нават смешным падасца. Вось першая складанасць, якой я сутыкнулася, калі перакладала на беларускую мову, у беларускай мове мае персанажы, яны сярэдняга роду. Вось у рускай цыплёнак ён, да? А ў беларускай цыпляня, яно, качаня, жабяня, яны ўсе. І як гэта яно пабегла. Першыя моманты я не магла, мне гэта ў галаве не ўмяшчалася, як гэта. Ну, грубо кажучы, не хлопчык, не дзяўчынка, а яно зрабіла, яно казала. І гэта была такая праблема. Потым я ўжо пераклала, главны мой крытык, галоўны мой крытык, гэта моя жытачка Ольга, яна вельмі пісьменная, і яна стала казаць, у табе стыль не такі. Ты ў рускай мове ўжываеш, ну, вельмі шмат прычасных там прыслоўяў, абаротаў, а ў беларускай мове так не робяць, гэта русізмы, не рабі кальку з рускага, перакладай як трэба.
то гэта была вельмі цяжкая для мяне праца. Я вельмі ўдзячна і Волі, і яшчэ 2 карэктарам, якія дапамаглі потым памылкі нейкія браць адтуль. Але мне стала цікава. Я пераклала яшчэ одну кніжачку, зараз яна ў выдавецтве, яна малюецца. Дзякуй Богу, если яна выйдзе до Новага года, бо гэта калядныя гісторыі. Вось. А потым да мяне прыйшла ўвогуле такая прапанова пісаць казкі беларускамоўнага дзіцячага часопіса. І вось я ўжо 2 казкі напісала адразу па-беларуску. І вось я чакаю з дня на дзень, адна ўжо выйдзе ў часопісе «Дуду». А вось што вы можаце параіць вось тым людзям, якія толькі пачынаюць займацца беларускай мовай, ну, магчыма, проста не баяцца гэта спачатку выкарыстоўваць яе, ці як? Ну, не баяцца, але я і сама трохі баюсь памыліцца недзе. Вось. Шмат чытаць. Ёсць шмат добрых кніг па-беларуску. Калі я чытаю добрую кнігу, сапраўды добрую, такую сапраўдную па-беларуску, я некалькі дзён потым нават думаю па-беларуску. Вось. І, канешне, добра, калі знойдзеш кампанію, з кім можна, не саромеючись, не баючыся памыліцца, размаўляць па-беларуску, бо без моўнай практыкі мову ведаць і выкарыстоўваць вельмі цяжка. Ну, але трэба. Так, мне здаецца, гэта вельмі добрая парада не баяцца размаўляць па-беларуску. Мы таксама памыляемся, бо што казаць, большую частку свайго жыцця мы выкарыстоўвалі ўсё ж рускую, расейскую мову, і гэта натуральна, гэта так адбылося. Але як будзе далей, гэта залежыць ад нас і ад вас. Давайте застанемся заўсёды добрымі, будзем адносіцца добра да сябе, да іншых, да сваёй мовы. Ну і адносіцеся добра да нашага канала. Я думаю, што мы яшчэ сустрэнем шмат цікавых гасцей. Вялікі дзякуй нашаму гостю. Дзякуй, Лена, вельмі цікава. Ось мы, магчыма, працягнем яшчэ размову. У нас будуць нагоды, я так прабачце. І я так разумею, у нас яшчэ будуць нагоды сустрэцца, бо у вас хутка выходзіць адна кніга, і вы пачынаеце пісаць яшчэ шмат па-беларуску. Таму будзе запрашэнне, відаць, вельмі хутка яшчэ раз да нас, калі вы, канешне, згадзіцеся. Дзякуй. Ну і на гэтым пакуль што ўсё. Ставьте лайки, не забывайте про нас и пишите, кого вы хочете побачить еще на нашем канале, про что поразмаўлять и обмерковать. До сустрэчы. Бывайте. Бывайте.